Осторожно, дети! Король Ледавік XIII. Ну навошта ў гаспадарцы фен? На гэтыя грошы рыбкі вэнджанай купіць. А поўсці на батарэю сушыць можна. Ну что такое? Уже другая зима без снегу. А я больш лета люблю. Можна пастраляць адзін у аднаго з вадзяных аўтаматаў. За горадам у лесе ёсць закінутая фабрыка марозіва. Можа, там хоць горка снегу знойдзецца. А мне казалі, што лепш туды не сунуцца. Там дзіўныя рэчы адбываюцца. А ў гэты час на закінутай фабрыцы марозіва. Я ледяны король Ледавік XIII, и я хочу, каб на свете увесь час была зима. Слухай, а праўду кажа наш кароль, што ягоны лёд з найлепшай у свеце вады, ачышчанай срэбрам. Не зусім. На заводзе прорвала каналізацыю, вадкасць трапіла на электрычныя драты, адбылася нейкая рэакцыя, пасля замерзла ўсё гэта. Дык вось чаго часам бываюць зробленыя каралі. Тихо там! Працаваць! Армія ледяных салдатаў сама сябе не зробіць! Заливайте воду у формы! А теперь кроком руш! Пора показать людям, кто тут галоўны! Вывести на передовую снеговые гарматы! Раніцай наступнага дня. Тим, за окном снег. Добра, значыць, ты пакатаешся на тюбінгу. Не покатаюсь. Мы живем на 8-м поверсе, и у нас за окном снег. Копаем туннель наверх. Як гэта за ноч нападала столькі снегу? Прыродная анамалія. Природная? Зараз прокачуся з горки. Заразик, можно я на тебе селфи сниму? Там, за городом. Здаецца, гэта іх снег. Вось вам и природная аномалия. Наперед, мои солдаты! Не шкодуйте снежок! Стойте! Мы не можем увесь час бегчы. Трэба нешта придумать. Яны ледяныя. Трэба некая прылада, якая робіць цяпло. Фен, а ты казаў, што гэта лішняя штука. У каго ёсць фены на акумулятарах і батарэйках, нясіце сюды. Я таксама нешта прыдумаў. У каго ёсць вадзяная зброя, зараджайце гарачай вадой. Праз 10 хвілін збіраемся на гэтым месцы. Захопить город! Заморозить усіх! Огонь! То бок снег! Лед! Огонь! То бок цяпло! Перамяшчайцеся на правы фланг! У атаку! Ура! Іх войска тае проста на вачах. Я расстаю!
Я уже не 13-й, я уже 6-й з паловой. Лядоўню мне, паўцарства за лядоўню. Ну, цяпер снегу ў нас хопіць до конца зімы. Хто са мной катацца на тюбінгу? Да,